Пытанне тэхналагічнай дысцыпліны, бяспекі і захаванасці ўраджаю зараз у прыярытэце. Каб выключыць рызыкі і забяспечыць бесперабойную работу аграрыяў, прадстаўнікі пракуратуры, праваахоўнікі і выратавальнікі праводзяць рэйды па сельгазпрадпрыемствах. Прокуратура Мозырского района на постоянной основе совместно с сотрудниками отдела внутренних дел, отдела по чрезвычайным ситуациям, также с привлечением иных контролирующих органов проводятся надзорные мероприятия по соблюдению законодательства сельскохозяйственными организациями района в ходе уборочной кампании. При проведении рейдовых мероприятий уделяется внимание в том числе вопросам готовности и исправности сельскохозяйственной техники, зерносушильных комплексов, соблюдение правил норм охраны труда, пожарной безопасности, проверяются вопросы сохранности, соблюдение правил хранения собранного урожая. При выявлении нарушений законодательства незамедлительно принимаются меры прокурорского реагирования, осуществляется контроль за оперативным устранением допущенных нарушений, также принимаются меры к устранению причин и условий им способствующим. У цэнтры ўвагі маніторынгавай групы сельгазпрадпрыемства КСУП «Козінкі Агра». Праверка носіць комплексны характар. У плане мехдвор, сушыльны комплекс і праца на полях. Галоўная задача выратавальнікаў – пераканацца, што супрацьпажарны рэжым выконваецца няўхільна. Супрацоўнікі ДАІ праверылі наяўнасць у механізатараў дакументаў, сапраўднасць светлавой сігналізацыі на камбайнах і трактарах, а таксама выкананне правілаў перавозкі збожжа. Мэта маніторынгавай групы не пакараць, а перасцерагчы. Па выніках рэйду грубых парушэнняў у гаспадарцы не выяўлена.